XX век на землях славян оставил не только железо двух мировых войн, но и осколки кирпича от сотен взорванных храмов. Они стали одним из характерных симптомов советской эпохи. Для Беларуси это выглядело как дежавю. Ведь за 200 лет до Октябрьской революции здесь уже гремел взрыв. На воздух взлетел самый древний храм Белой Руси – Полоцкая София. Как выглядели оптические спецэффекты древних соборов? Почему наполеоновские солдаты не отыскали крест Святой Ефросинии? Какого императора белорусы могут назвать главным геростратом страны? Жизнь, смерть и новая жизнь самого древнего храма Беларуси в программе Альба Рутеня. Полоцкая София. Все началось с красоты. Князь Киевской Руси Владимир Великий решил отказаться от язычества. Выбирая новую религию для своего государства, он остановился на христианстве греческого образца, то есть на православии. Но перед тем, как утвердить этот выбор окончательно, будущий равноапостольный святой отправил 10 умных и славных мужей, которые должны были разузнать, кто как служит Богу. Посетив немецкий костел и болгарскую мечеть, послы пришли в Константинополь, где увидели богослужение в храме Святой Софии. Повесть временных лет. «И не знали на небе или на земле мы, ибо нет на земле такого зрелища и красоты такой, и не знаем, как рассказать об этом. Знаем мы только, что пребывает там Бог с людьми». Церковь, красота которой определила судьбу восточных славян. Это было действительно уникальное творение человеческих рук. Собор в Константинополе стал самым большим храмом христианского мира и оставался таким более 1000 лет. Его высота составляла 55 метров, но даже если бы по размерам здание больше походило на сельскую церквушку, то все равно заняло бы одно из главных мест в истории архитектуры. Зодчие Анфимий и Исидор, которые построили храм, были еще и знаменитыми математиками. Этим исследователи объясняют изобилие зрительных и аудиальных эффектов, которые заполняли пространство собора. Смысл просто в том, что в определенное время суток появлялись очень интересные эффекты, то есть преломление лучей, над алтарем особенно, там сияние, вот эти все и прочее. Согласно описаниям современников, самым удивительным оптическим свойством Святой Софии было явление светозарного лика. В некоторые из дней года с утра лучи солнца падали таким образом, что над алтарем в воздухе появлялся сотканный из света лик Христа. Считается, что именно ради достижения подобных эффектов архитекторы слегка сместили ось храма. Согласно христианской традиции, храмы направлены алтарной частью строго на восход солнца. Константинопольский же храм на несколько градусов отклонен к северу. Плюс ко всему, уникальная акустика храма, опять же, многочисленное использование пустот, голосников и прочее, приводило к тому, что это чудовищное для 6, 7, да и даже для 12, 13 века пространство, в котором свободно умещались несколько тысяч человек. Вот. Это все пространство слушало проповеди патриарха и же с ним, но без всяких микрофонов. То есть вполне хватало голоса для того, чтобы это все пространство
акустически обслужить. Храм был построен еще в VI веке от Рождества Христова. С того времени Византия пережила несколько землетрясений. В 989 году из-за подземных толчков покосился даже купол храма. Из-за ремонтов и перестроек многие визуальные и аудиоэффекты были утеряны. Однако Константинопольская София, мудрость Божия, все равно поражала воображение людей. Все отделочные материалы в храме были подобраны по их способности преломлять свет. Согласно описаниям, было использовано 72 различных материала, таких как яхонты, смагарды, магнит, оникс, электр и так далее. Кроме того, в храме была разработана невиданная в те времена система искусственного освещения. Описание храма Святой Софии в Константинополе. Павел Саленциарий, IV век. Ты увидишь все, облеченное сиянием, все, приводящее взор в изумление. Речь недостаточно, чтобы воспеть светоносный вечер. Ты бы сказал, что ночное солнце озаряет святыню здания. Отдельного упоминания заслуживает купол Софийского собора. На его покрытие ушло несколько десятков килограммов золота. В результате вершина храма стала отбрасывать блики на огромное расстояние, и эти всполохи света люди трактовали как сигналы метеостанций. По суше купол был виден в ясную погоду с 40 километров, по морю с 70. Вот, и потому, насколько ярко это все светилось и горело, можно было прикинуть, какая погода будет на завтра. Вот, в 1204 году здесь похозяйничали крестоносцы 4-го крестового похода, содрали с креста и купола золото, и с тех пор он был уже просто покрыт свинцом, как чернобыльский саркофаг. Уже не тот эффект. Через 250 лет после того, как послы Владимира восхитились Святой Софией, храм был осквернен единоверцами. Крестоносцы 4-го крестового похода собирались освободить гроб Господень, однако для эффективных действий им не хватало денег и людей. Чтобы подзаработать, они сперва захватили и разграбили портовый город Задар, а после отправились к стенам Константинополя. – 13 апреля 1204 года Второй Рим пал. В пожарах было уничтожено 2/3 зданий, оставшиеся были беспощадно разграблены. Если говорить о Святой Софии, то превратить главную святыню, главный храм православного мира в хлев, до этого бы, например, византийцы бы явно не додумались, захватив Париж и Нотр-Дам-де-Пари. Просто бы так-то не хватило. А здесь, пожалуйста, алтарь был выломан полностью и уничтожен, переплавлен. Иконы были посечены совершенно зверски, драгоценные камни, естественно, выковырены. Мозаики беспощадно тоже там иссекли. Из храма было вывезено не только золото. Крестоносцы похитили также легендарную реликвию – льняное полотно, в которое было завернуто тело Иисуса Христа после смерти. Позже его назовут Туринской плащаницей. Через 250 лет после бесчинств крестоносцев собор Святой Софии перестал существовать. 29 мая 1453 года Константинополь был захвачен турками-османами. Византия превратилась в Османскую империю, а главный храм православия стал мечетью. Что же определяет историю? Личность, судьба или стечение обстоятельств?
Царква Сафіі ў Канстантынополі больш не існавала, але па ўсёй Еўропе ўжо паўсталі новыя храмы. Яны прыпадабляліся візантыйскай Сафіі і назвай, і вонкавым выглядам. Саборы, асвячоныя ў гонар мудрасці Божай, былі ў балгараў, чэхаў і, вядома ж, славян. На працягу 11 стагоддзя адразу 3 сафійскіх сабора былі пабудаваныя ў Кіеве, Новгарадзе і Полацку. Таксама, як і Канстантынопольскі храм, будынкі славян належалі да крыжова-купальнага архітэктурнага тыпу. 13 веж было ў Сафіі Кіеўскай, 5 у Новгародскай Сафіі і 7 глаў у Полацкім храме. Храм, пабудаваны ў гонар Сафіі прамудрасці Божай, стаў першым каменным будынкам на тэрыторыі сучаснай Беларусі і пабудаваў яе князь Усяслаў, праўнук хрысціцеля Русі Владзіміра і першай славянскай манашкі Рагнеды Полацкай. У народнай памяці ён застаўся пад мянушкай «Чарадзей». Летапісы сцвярджаюць, што ён нарадзіўся ад валхвавання, гэта значыць ад чараўніцтва. А ў слове пра паход Ігоравы Усяславу нават прыпісваецца здольнасць перакідвацца ў ваўка. Нягледзячы на ўсё гэта, менавіта Усяслаў стаў галоўным натхняльнікам будаўніцтва Полацкай Сафіі. І гэта была задача не з простых. У тыя часы стварэнне каменнага храма вымагала велізарных выдаткаў і выключнай волі кіраўніка. У наваколлях Полацка не было выпняковых выхадаў, таму Полацкая Сафія была пабудавана пераважна з плінфа. Так у сярэднявечча называлі тонкія цаглінкі. Яны сталі адной з галоўных загадак для даследчыкаў. Многія з плінф пакрытыя загадкавымі знакамі, і нічога падобнага няма ані ў кіеўскім, ані ў Новгарадскім храме. Для Полацкай Сафіі характэрна і незвычайна, скажем так, вялікая колькасць самых розных клеймаў, якія ставіліся на цагліны, на плінфу, разумееце? Гэтыя клеймы, яны не прызначаліся для таго, каб іх людзі бачылі. Ніхто да сённяшняга дня дакладна не ведае, што гэта за клеймы. Ці-то это знак майстра, ці-то это знак ктітара, то есть чалавек, які укладаў грошы ў будаўніцтва храма. Ці-то это можа быць падлік нейкі тых цаглін. Гісторыкам застаецца толькі гадаць, колькі яшчэ таямніц зашыфравана ў цагляныя муры Полацкай Сафіі. Акрамя плінфы для будаўніцтва храма выкарыстоўваліся таксама камяні. Іх завозілі ў сталіцу з усёй акругі і ўмуроўвалі ў сцяну. А вось велізарны валун, які сёння можна пабачыць каля храма, мае зусім не будаўнічае паходжанне. Гэта адзін з так званых барысавых камянёў. Уздоўж заходняй дзвіны і ў самой рэчцы знаходзяць дзесяткі велізарных валуноў, прынесеных у Беларусь яшчэ ў часы ледавіка. Язычнікі пакланяліся ў тым ліку і камяням, таму сюды неслі ежу, грошы і пакідалі тут нібы на ахвярніку. І вось 8 стагоддзяў таму назад, як лічаць гісторыкі, падчас бедства, магчыма, эпідэміі, князь Полацкі Барыс загадаў выбіць на гэтых валунах хрысціянскі крыж і надпіс «Божа, дапамажы рабу свайму Барысу». Сёння такіх валуноў выяўлена больш за дзесятак. Доўгі час барысавы камяні ўяўлялі загадку для навукоўцаў. Меркавалі, што гэта межавыя знакі ці нават своеасаблівыя маякі, якія паказвалі фарватар. Эта версія адышлі на другі план. Больше схіляецца да таго, што гэта былі, валуны-то агромістыя самі па сабе, што это былі камні, якім пакланяліся язычнікі. І вот дзеля таго, каб адвадзіць гэтых язычнікаў ад іх старой паганскай веры і наадварот навараціць на хрысціянскую, ён і загадаў выбіць гэтыя крыжы. І слава сабе, і слава Хрысту, і язычнікі па-ранейшаму прыходзяць, пакланяюцца камню, а фактычна пакланяюцца крыжу. Некалі барысаў камень ляжаў каля вёскі пад касцельца. Сёння яго перанеслі пад сцены Полацкай Сафіі. Хрысціянскі статус гэтага артэфакта канчаткова замацаваўся. Хрысціянства было прынята яшчэ ў 10 стагоддзя, але цені паганства яшчэ доўга не пакідалі гэтая земля. Тым больш, што продкі беларусаў запрашалі на княства балтаў, апошніх язычнікаў Еўропы.
Кожны з прэтэндэнтаў на пасад Міндох, Альгерт, Ягайла альбо Вітаўт перад тым, як прымаць князькі венец, павінны былі прыняць хрышчэнне. Некаторыя з іх, напрыклад, Даўмонт, нават былі кананізаваныя ў чыне благаверных. Сустракаліся ж і тыя, хто спрабаваў і князем стаць, і захаваць язычніцкі светапогляд. Такім быў Скіргайла. У часы грамадзянскіх войнаў 14 стагоддзя яго навязалі жыхарам Полацка ў якасці памеснага князя. Ён прыехаў кіраваць, пры гэтым як бы забыўшыся прыняць хрышчэнне, але не забыліся пра гэта жыхары Полацка. Палачане прывязалі нязванага князя да каня, а затым пад цюхканне натоўпу князя нехрысця выправілі з горада прэч. Ужо тады палачане ведалі, што выгнанне Скіргайла прывядзе да карнага пахода на Полацк. Новая пруская хроніка. Рутэны ж і падумаць не маглі, каб каралём іх быў язычнік, і выгналі яго. Пасля Скіргайл з вялікім войскам уварваўся ў Русію, маючы намер сілай узяць Плоскаў, але рутэны абаранялі горад, і таму Скіргайл накіраваў паслоў да лівонскага магістра, звяртаючыся за дапамогай, бо рутэны, нягледзячы на мноства тых, хто нападаў, аказвалі яму магутны супраціў. Пасля таго, як палачане адбіліся ад паганскіх дамаганняў, у горад змог вярнуцца папярэдні князь Андрэй Полацкі. Ён стаў адным з самых любімых кіраўнікоў горада. Ён змагаўся ў бітве на сініх водах, калі балта-славянскія войскі разбілі адразу 3 мангольскіх ханаў і вызвалілі ўкраіну. Таксама ён быў і на Кулікоўскім поле, дзе кіраваў полкам правай рукі. Такім чынам, людзі, якія кожную нядзелю прыходзілі маліцца пад купалам Святой Сафіі, не давалі спуску ні знешняй мусульманскай экспансіі, ні ўнутранай паганскай. Але па волі лёсу самы страшэнны ўдар па горадзе нанеслі аднаверцы. Іван Грозны мог назваць сваю вайну крыжовым паходам. Справа ў тым, што ў скарбонцы маскоўскіх цароў ляжаў адзін з галоўных артэфактаў Русі – напрастольны крыж, выраблены па замове Ефрасіні Полацкай. Ідэалагічным абгрунтаваннем гэтага было тое, што ён ажыццяўляе пажаданне Ефрасініі Полацкай, закляцце на крыжы, аб тым, што крыж не павінен вынасіцца з манастыра святога Спаса. І таму ён ідзе паходам на Полацак са святой мэтаю вярнуць гэты крыж, пакласці яго назад. Ну, заадным быццам бы вярнуць сабе і ўсе астатнія землі. Горад быў спалены, большасць жыхароў патрапілі ў палон. Некаторыя крыніцы сведчаць, што пазней палонныя былі пакараныя з асаблівай жорсткасцю. Іх укрыжавалі альбо чацвертавалі. Каралеўства польскае, паводле дамовы, павінна было выступаць з ВКЛ адзіным фронтам. Аднак, калі вайна пачалася, войскі кароны не спяшаліся на падмогу. Замест гэтага палітыкі пачалі шантаж. Перамовы аб уніі адбываліся ў Любліне. Палякі патрабавалі палітычных правоў у новай дзяржаве. Беларусы і балты спрабавалі дамовіцца аб раўнапраўі, але чым далей рухаліся войскі Івана Грознага, тым большыя саступкі прыходзілася рабіць нашым продкам. У выніку беларуская дэлегацыя падпісала унію на польскіх умовах. Толькі тады палякі аказалі вайсковую дапамогу. Каб пазбавіцца ад Івана Грознага, беларусы аддалі палякам па сутнасці рычагі кіравання сваёй тэрыторыі, і заходнія суседзі не прымянулі імі скарыстацца.
Удар быў накіраваны ў першую чаргу супраць рэлігіі. Адзін за адным прымаліся законы, якія абмяжоўвалі ў правах праваслаўнае насельніцтва. Тыя, хто не прыняў каталіцтва, пазбаўляліся грамадзянскіх правоў. Яны не маглі займаць дзяржаўныя пасады, пазбаўляліся права голасу на соймах, а праваслаўных у Рэчы Паспалітай так афіцыйна і пачалі называць дысідэнтамі. Прыгнёт пранікаў ва ўсе сферы жыцця. Напрыклад, у некаторых рэгіёнах забаранялі праводзіць пахаванні па праваслаўнаму абраду ў дзень. Таму быў час, калі большасць хаўтур у Беларуси праводзіліся ноччу. У 1596 годзе Сафійскі сабор перайшоў у рукі уніятаў, а яшчэ праз 110 год царква была апаганена забойствам. Пётр I. Падчас паўночнай вайны ён вырашыў наведаць галоўны храм Полацка. Далей сведчанні разыходзяцца. Польскія крыніцы сцвярджаюць, што цар усея Русі быў п'яны, спрабаваў здзеквацца над мошчамі, а затым асабіста забіў некалькі манахаў базыльян. Рускія дакументы сведчаць, што Пятра абразілі, і той загадаў узяць манахаў пад арышт. А базыльяне нібыта аказалі супраціў і загінулі ў сутычцы. Так ці інакш, настаяцель храма і 4 манахаў былі забітыя прама ў будынку старажытнай Сафіі. Пасля забойства Пётр I паспрабаваў вярнуць будынак праваслаўным, але тыя адмовіліся прымаць храм са скрываўленых рук. У выніку цар не прыдумаў нічога лепшага, як зрабіць у царкве парахавы склад. Непазбежнае адбылося ўжо праз 5 гадоў. 1 мая 1710 года прагрымеў выбух страшэннай моцы, які разарваў будынак на асобныя цагліны. Цэглу, якую раскідала выбухам, пазней сабралі. За скепку ў былой велічы пачалі ўзводзіць каталіцкі манастыр. З часам вырашылі адрадзіць і разбураную Сафію. На старым падмурке вырас будынак у стылі віленскага барока. Ён больш нагадваў касцёл і нічым не паходзіў на першапачатковую полацкую Сафію. У хрысціянскай сімволіцы храм – гэта не проста будынак, гэта мадэль свету. Пераход ад усходу на захад азначае пераход ад святла ў цемру. Низ і верх сімвалізуюць мінулы і будучы час. Гарызантальная, выгнутая паверхня купала азначае вобласць вечнасці, дзе час увогуле не дзейнічае. Калі царква сімвалізуе ўвесь свет, то як не падумаць, што лёс галоўнага храма Беларусі быццам бы адлюстраваў лёс усёй краіны, знітаванасць з далёкім мінулым, разрыванне паміж усходам і захадам і перарваная прыемнасць. Аднак порах Пятра I аказаўся не апошнім ударам, які выпаў на долю полацкай Сафіі. У 1812 годзе ў горад прыйшлі войскі Напалеона. Салдатня доўга намагалася адшукаць легендарны крыж Ефрасіні Полацкай. Яны вялі допыты і рылі зямлю навокал, не ведаючы, што крыж напярэдадні ўмуравалі ў сцяну храма. Пэўна расчараваныя скарбашукальніцтвам, салдаты вырашылі адпомсціць і гэтаму негасцёнаму месцу і размесцілі тут сваіх коней. На некалькі месяцаў полацкая Сафія была ператворана ў канюшню. Варта ўзгадаць, што на 600 год раней тое ж самае адбывалася ў Канстантынополі. Увогуле, лёс полацкага храма часта перагукаўся і з лёсам свайго першавобраза. Самы велічны храм хрысціянскага свету таксама быў уніяцкім, яго таксама ператваралі ў канюшню, і сёння ён таксама з'яўляецца не царквой, а домам муз.
Музей Айя Софіі ў Стамбуле і музей гісторыі архітэктуры Софійскага сабору ў Полацку. Жыццё, смерць і новае жыццё Полацкай Софіі. Праз прыгажосць і кроў, вернасць і раздора, праз порах, гвалт і нябыт прайшоў храм прамудрасці Божай, Полацкай Софіі. Сёння ў найстаражытным храме Беларуся разгортваюцца выставы, праходзяць канцэрты арганнай музыкі, і толькі ў некаторыя святы гучаць словы набажэнства, якія просяць міра усім.